Пианино Беларусь. Ой, наш внук хорошо играет. Глянь, дед, давай куплять пианино. Это вот моя история, слухай. Вот это у тещи. У тещи зараз стоит вот такая пианино. Стояла на квартире. Двухпокоевая квартира, значит, пройти нема де пианино. Все было. Это же у нас у кожного. У своей часы піаніна было вельмі лёгка купіць, асабліва такое, як Беларусі, да, у нас выраблялася, і у кожнай хаце амаль стаялі такія піяніны. Калі прыйшоў час, піяніны ёсць ува ўсіх, значыць, хату захлабляюць, прадаць немагчыма, нікому не патрэбна. Я свайму дзеду кажу, слухай, давай прададзім, далі аб'яўленне. Ну, ніхто не звоніць, ніхто не купляе, месяц, два, другі, ніхто не купляе піяніна. Ну, я дамовіўся з адной музычнай школай, завёз туды гэтай піяніна, узяў 200 рублей, аддаў дзеду, сказал, ну, слухай, ну, віншую, ты прадаў піяніна. І дзед ужо такі, слухай, яго ж усё это іграе, ён прадаў піяніна. Бярэ гэту газету, глядзіць, дзе на піяніна прадам, набірае любой номер. Здравствуйте, вы піяніна продаете?